Вітаю усіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Ольга Старасціна і навіны з будучыні. Хто будзе прызначаць новага дыктатара ў Беларусі? Мы распределили роли на случай, а что, если не будет президента? Найбольш улады ў камітэтчыкаў абодвух камітэтаў. Ты вообще враг народа, представитель СМЕРШ. Мы выпустили розовый майонез. Беларусам прапануюць жыццё, як у лялькі Барбі. Девиз «Смелость быть розовым». Але нешта пайшло не так. Открываем. Фиолетовый хлеб. Сейчас вы удивитесь. Вы, напэўна, думаеце, што Лукашенко вяршыць лёсы людзей. Не, ёсць вельмі ўплывовая асоба, якую баяцца ўсе чыноўнікі. І нават сам Лукашенко. Неўзабаве гэты шэры кардынал, або, як яго называюць, палач, зробіцца яшчэ больш магутным. У палаце прадстаўнікоў разглядаюць законапраект, які яшчэ пашырыць ягоныя паўнамоцтвы і магчымасці, у тым ліку ў фінансавай сферы. І апазіцыянеры, і карупцыянеры рэгулярна трапляюць за краты. В тюрьму. Тогда будет все хорошо. Ёсць у Беларусі два камітэты, што спрыяюць пасадкам – КДБ і КДК. Мы знаем каждого, мы знаем, условно говоря, что они кушают на завтрак и с кем они ложатся спать. Придет время, все ответят. Дасье на кожнага буйнога і нават дробненькага начальніка ёсць у камітэце дзяржкантролю. Мне оперативность нравится. И дальше надо действовать жестко. Старшыня КДК Васіль Герасімаў адзіны, хто, як і Лукашенко, дазваляе сабе чыніць публічнае лупцаванне чыноўнікаў. Памятаеце ягоны наезд на кіраўніка Нацбанку? Ни одни переговоры ни к чему не привели. Або наезд на старшыню Віцебскага аблвыканкаму. Это так, это было непосредственно перед селектристом. Это правда. Да, ничего чрезвычайного нет. Не без дапамогі Герасімова Лукашенко пазбавіў Александра Суботіна высокай пасады, а кантралёра пахваліў. Вас многие упрекают, а вот там поехали, они что-то нашли. Извините, это ваша задача, и я вас всегда в этом поддерживаю. Герасімову прадавацца, але той, хто працуе ў КДК і ведае сапраўдны стан рэчаў у Беларусі, перастае смяяцца. Рекомендация одна: всем соответствующим службам отрабатывать свой хлеб. Паслядоўніку метадаў Лукашэнкі Васілю Герасімову 50 гадоў. Карэнны Мянчук большую частку сваёй кар'еры прапрацаваў у адной арганізацыі – камітэце дзяржаўнага кантролю. 20-й год стаўся зорным часам бязлітаснага Герасімова. Лукашенко паставіў яго на чале ўсяго КДК за адной адзінай мэтаю. Надо раз и навсегда пресечь эту гадину, чтобы никогда гидра эту голову у нас не подняла. Але якая магутнасць без фінансаў? Герасімаў знайшоў выйсце і хутка пабудаваў структуру, якая сталася інструментам рэпрэсій ды навучылася выбіваць грошы. Невозвращенных долгов к настоящему времени 14 миллионов долларов. Как мне это понимать? Я этим сейчас занимаюсь. Цяпер жа Лукашенко загадаў дэпутатам узаконіць гэта і нават пашырыць магчымасці КДК. Мы определяем органы финансовых расследований как военизированную организацию. Не выпадкова военізаваную, бо паміж КДК і КДБ ідзе сапраўдная вайна. Лукашенко паспяхова страўлівае сілавікоў. Контролеры как костка у році, по-беларускі кажучы. Дзве самыя моцныя сілавыя структуры супрацьстаяць даўно з папераменным поспехам. Былі справы, дзе перамагала КДБ. 2 гады таму КДБшнікі зачысцілі дэпартамент фінансавых расследаванняў Менскую і Менскай вобласці, які на загад Герасімова стрыг беларускіх бізнесменаў, не забываючы пры гэтым і пра ўласную кішэню. Але КДБшнікі лічылі, што толькі яны маюць права на гэта. Допыты былых ДФРаўцаў яны праводзілі з ужываннем электрашокераў. Герасімаў не забыўся на такое і нядаўна нанёс удар церцелю, раскрыў карупцыю арганізацыі, якую курыруе КДБ у Акадэміі навук. Ты вообще враг народа, представитель СМЕРШ. Вось так незаўважна для простых беларусаў у вярхах на палітычным алімпе ідзе жестачайшая барацьба з сапраўднымі ахвярамі, якой робяцца сумленныя беларусы. Бо коштам нібыта раскрытых змоваў, пераследам і арыштамі людзей камітэтчыкі даказваюць сваю патрэбнасць Лукашэнку. Сколько ты посадил негодяев? Ды чакаюць часу, калі Лукашенко зробіцца слабым. Яны тады яшчэ больш пачнуць узмацняць свае пазіцыі і ўплывы, каб у перспектыве прызначыць новага дыктатара ў Беларусі. Мы распределили роли на случай, а что, если не будет президента?
Гаспадарства, пішыце свае меркаванні ў каментарах і, калі ласка, падтрымайце нас лайкам пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф. Ды падпісвайцеся на аккаунт навінаў з будучыні на тык-току. У Крамлі вераць у найвышэйшыя сілы, раяцца з экстрасэнсамі і прадказальнікамі, якія зазіраюць у будучыню. Лукашенко ж давярае толькі сабе, а таму на пераломе 2025 і 2026 гадоў сам прыадкрыў будучыню. Куда ехать? Это перспектива будущего. Але Лукашенко нават за сучаснасцю не паспявае. Чыноўнікі ўжо кнопку націснулі, а ён яшчэ толькі запускаем, кажа. Запускаем. Лукашенко – тормоз прагрэсу ў Беларусі. Ён увесь час заклікае вынайсці нешта такое неймавернае, што ў свеце даўно ўжо ёсць. Але ён хоча абавязкова сваё. Должна быть машина, которая работает не хуже западного. Беларускія навукоўцы нават жартуюць, што Лукашенко спачатку вынаходзіць кола, а пасля ўстаўляе палкі ў колы. Гэтак і на горызонце пачаў чапляцца. Сюда приходят к тебе уже комплектующие в готовом виде, и здесь только ты корпус впихиваешь этих... Да. Пытаецца, каб зноў не апраставалосіцца, як гэта было з ноутбукам ад гарызонтаў. У 2022 годзе Лукашенко з гонарам паказаў першы беларускі ноутбук. Это первый компьютер номер 1. Выявілася, што камп'ютар з замежных дэталяў. В нем меньше 20% сегодня, около 12 белорусского. А бывала і горш, гэтак на інтэграле нават не збіралі, а проста на набытых за мяжою маніторах Acer клеілі сваю марку і выдавалі іх за свае. Пераклееная марка істотна павышала кошт манітораў, што змушалі набываць у розныя дзяржаўныя установы. А сёння ўжо ніхто не звяртае ўвагі, колькі беларускіх дэталяў маюць ноутбукі гарызонту пад маркаю HBook, бо фактычна гэта кітайскі Lenovo айчыннага збору. В общем, вот такой вот, ребята, H-Book. А нядаўна гарызонт запусціў продаж першых вырабленых у Беларусі планшетаў H-Tab і прапануе адразу 4 мадэлі. Беларускія планшеты адзін у адзін кітайскія планшеты кампаніяў Folk і God Wave. Адна толькі розніца. Гэткія ж самыя кітайскія планшеты каштуюць танней, чым беларускія, на якія да таго ж дадаецца 20% зніжка. І такі доўгачаканы першы беларускі электрамабіль таксама аказаўся неканкурэнтаздольным у цане. А Лукашенко годами нам обещал доступные ауты. Моя мечта была, наверное, и ваша уже стала мечтой, создание легкового автомобиля. И желательно автомобиля народный. Летось он вспомнил свои обещанки. Электромобиль. Сколько было обещаний. Где этот электромобиль? Мы помогали, и Академия тратила немалые деньги. Автомобиля нет. Новому кіраўніку Академії навук Караніку давялося сказаць праўду матку пра беларускі электракар. Выглядит как Курей, строит как Rolls-Royce, а едет как Жигули. У камітэце дзяржкантролю заявілі, што электрамабіль не зрабілі праз карупцыю Акадэміі навук. Грошы на яго, што вылучаліся з 2017 года, просто распілавалі. Этот автомобиль, мы считаем, что мы на нем сможем соревноваться с Теслой. Лукашенко раз'юшаўся. Мы с вас начнем, с ученых, медленно, по-народному говоря, шкуру драть. У Акадэміі навук адразу паказалі топ-10 беларускіх адкрыццяў за 2025 год. Сярод іх імпартазамяшчальны лекавы прэпарат габапенцін-нан, супраць сутаргаў і найперш эпілепсія. Выдатна, што зрабілі сваё, але што значыць у інструкцыі, дакладны механізм дзеяння прэпарату невядомы. Особенность наша, что мы единственные, кто повторили оригинальный препарат. Але найважнейшае вынаходніцтва за 2025 год – прылада для дыстанцыйнага вызначэння памераў цела і масы быдла. Беларуси удалось преградить путь в науку таким образом авторам слабых компилятивных работ. Перадусім жа перагарадзілі шлях у навуку іншадумцам. Дзякуючы Лукашэнку у Акадэміі навук засталіся толькі сапраўды моцныя навукоўцы, вяршыні дасягненняў якіх апарат для абмеру кароў. І навукоўцы, і тэхнолагі, і маркетолагі працуюць, каб парадаваць беларусаў. Наноў вынаходзяць, хоць ужо і вынайдзеныя ў іншых краінах, але прыгожыя. Ці цэняць намаганні беларусы? Друзья, Сок-Контент! Мы выпустили розовый майонез, и это не ИИ! Продаж ружовага маёнезу чамусьці надумалі распачаць з блакітнага панядзелка, які лічыцца самым дэпрэсіўным днём у годзе. Девиз: смелость быть розовым. Обалдеть! Чувствуется свекла.
Беларуская навінка не навінка ў свеце. На хвалі папулярнасці фільму «Барбі» ружовы соус выпусціў Гайнц. Але толькі лімітаваную версію. Праз 2,5 гады ідэю паўтарылі ў Беларусі. І самой частай рэакцыяй беларусаў на навінку сталася пытанне «Навошта?». Зусім нядаўна беларусаў заахвочвалі іншым незвычайным каляровым ласункам. Тот самый фиолетовый хлеб, про который сегодня абсолютно вся Беларусь говорит. Цуда-хлеб, прыдуманы расійцамі, паўтарылі некалькі беларускіх прадпрыемстваў. Прадаюць яго не па ўсёй краіне, але блогеры знайшлі гэты нясумны хлябок на паліцах сталічных крамаў. Ну что, давайте распакуем и посмотрим, правда ли он фиолетовый. Открываем. Фиолетовый хлеб. Сейчас вы удивитесь. 3, 2, 1. А чё не фиолетовый? Та-дам! А хлеб-то не фиолетовый? Если он будет фиолетовый, никто не будет есть. А знаете почему? Уже скажут, химозный. І другі хлеб, каляровую бульбу, беларусы, кажуць, не ўпадабалі. Хоць дзяржаўныя каналы і заахвочвалі набываць. Это клубни с красной и фиолетовой мякотью. Паводле аграрыяў і крамаў беларусы найбольш любяць гатункі дробная і гнілаватая, або іх гібрид. Такую бульбачку нам цяпер прапануюць. Картошка на прилавке вряд ли пригодна для жарки или варки. Хоць Лукашенко ўвосень просто узорную бульбу дэманстравалі. У тебя есть розовый? Есть. Red Fantasy. Один-единственный сорт, но она не очень сейчас стала в последнее время востребована. Атрымліваецца, беларусы вінаваты, не цэняць высілкаў навукоўцаў. Впервые такой картофель вывели американские ученые. Наши селекционеры над сортами работали около 10 лет. Можна яшчэ 10 гадоў папрацаваць і тым разам услед за украінцамі вывесці фіолетовую кукурузу. У нядзелю будзем адзначаць дзень беларускай навукі. Яго ўстанавілі яшчэ да Лукашэнкі. І няхай ён будзе напамінам пра сілу розуму і адказнасць навукоўцаў за будучыню нашай краіны. З вами была Вольга Старасціна. Сустрэнемся праз тыдзень.